Прывітанне сябры, гэта Антаніна, і я працягваю свой эксперымент, дзе я вучуся размаўляць на беларускай мове, таксама мантаваць відэо для інтэрнэта. Сёння мы з вамі ідзем у краму. Я хачу набыць некаторыя рэчы і зняць вам распакоўку. Не з Озона, гэта распакоўка з абычнай крамы. Што за абычны? Звычайны. Ну, ці не ведала я гэта? Ну, вось такі час, што мне патрэбна схадзіць у краму звычайную, набыць некалькі прадуктаў харчавання, і гэта ўсё вам паспрабую паказаць. Вось нейкая палатка пасярод вуліцы стаіць. З усіх вакол закрытая. З усіх. А яшчэ, акрамя гэтага, мне патрэбна забраць маленькі падарунак для свайго мужа. Только гэта сакрэт. Вось я вельмі люблю такое белае, прыгожае надвор'е. Ну, трошкі сцюдзёна, але вось гэтыя золь под нагамі. Ну, гэта не маё. Зараз хуценька пакажу, што набыла ў краме прадуктовай. Анпакінг яйкі, зелянушачкі, руккола. Ужо паказала яйкі, памідоркі, таматы, огурок, руккола, морква, морская капусточка, ламінарія тут у нас, любимый ласунок мужа, віцебскі гасцінец, не ведаю, нейкае новае пакаванне ў яго, бо было раней, мне здаецца, больш сімпатычная, а потым я бачыла нават навагодняе такое, вось яна зараз бачыла 1 кастрычніка. Во! Дзень, калі я пачынаю свой влог весці. Хэллоуін. Ну, магчыма, таму яна такая чырвоная. Свинина 12,99. Так. Курка бедра. Рыба зеленая лососевая. Бачила у дзяўчынак добрая по калорыям, по белкам, жирам, по вуглеводам. Ну, буду спрабаваць, якое гэта на смак. А, і самае цудоўнае, незвычайнае, што мы ўбачылі, гэта такі белы хлеб кірпічыкам. Не ведаю, нам так захацелася яго з Артёмам. Будем спрабаваць. Ось. Незвычайна, мне здаецца, такі хлеб, батон. Вось, зараз скажу кошт усяго гэтага, што мы набылі ў краме. Так, ну і гэта ўсё 87 рублёў беларускіх каштавала. А, ну яшчэ гумку не паказвала яе, бо яна у сумцы ляжыць. Вафельны торт 10 рублёў. 326 грамм. Гэта я памятаю, мы заўсёды
глядзім на яго масу. Яны заўсёды гэта так падкрэслівалі 326 грамм. Ну, вось 10 рублёў гэтая салодкасць. Свяніна 13 рублёў. Так. Буду я зараз гэта ўсё прыбіраць у халадзільнік і ладзіць абед. Набыла ў краме зараз пергамент для гатавання. Вельмі добрая цена, такі танны, 3 рублі, там 10 метраў, што ли, было. Ага, открываю, а гэта звычайная папера. Ну, да, пергамент серага колера для гатавання. Не. Гатую абед. Вырашыла паспрабаваць курыныя стрыпсы ў аэрагрыле. Нарэзала курыцу, палосачкамі абмакала ў яйкай муку і цяпер абвальваю ў сухарах панко. Гэта не звыклыя паніровачныя сухары, а азіяцкія, больш хрумсткія. Іх можна знайсці ў аддзеле азіяцкай ежы. У аэрагрыле без алею атрымліваецца вельмі хрумстка. Па смаку як нагетсы, але курыца застаецца мяккай. Віцьба трошкі падкачала. Расслаёны такі тортик атрымліваецца. По новому дизайну. Трохі расчараваліся трэшчынкай на віцебскім тортику і пайшлі нагульваць 10 000 крокаў. Але такое сцюдзёнае надвор'е, так марозна, што прыйшлося ісці грэцца ў пякарню каля дома. Была я там упершыню, спадабалася мне вельмі. Свежая выпечка, было вельмі утульна. Асабліва цікавы гадзіннік у выглядзе круасанчыкаў. Я ўзяла пірожанку-сюрпрыз, дзе ўнутры аказалася вішнёвае павідла, вельмі смачнае, кісла-салодкае, і пагрэліся чаем. На гэтым выпуск заканчваецца. Беражыце сябе ў гэты мароз. Ноччу да мінус 29. Спадзяюся, у вас будзе ўсё добра. І мы сустрэнемся ў наступным выпуску. Мой боженькі, якое прыгожае неба. Калі б не здымала гэтае відэо, даже б не пабачыла гэта. Сябры, вялікі дзякуй, што паглядзелі гэты выпуск. На гэтым усё. Калі вам спадабалася, паставіце лайк, напішыце каментар, бо гэта прасоўвае беларускую мову на Ютубе і пашырае маю аўдыторыю. Дзякуй вялікі, да сустрэчы ў наступным влозе.